Такой хвалі салідарнасці ў Беларусі для дапамогі дзіцяці яшчэ не было. Беларусы ахвяравалі 3,5 мільёны еўраў. У той жа час Александр Лукашенко пастанавіў ахвяраваць беларускае паліва для дапамогі суседняй Расіі. Ці чакаць падвышэння коштаў і новае папераджэнне ад сіноптыкаў на заўтра. Будзе вельмі горача. Гэта праграма Белсат онлайн і мы пачынаем. Напярэдадні ўвечары на пульт службы 112 паступіла аўтаматычнае паведамленне з мабільнага тэлефона пра дарожна-транспартнае здарэнне. На скрыжаванні Савецкага праспекту і вуліцы Жукава ў Баранавішах сутыкнуліся два легкавыя аўтамабілі. У выніку моцнага ўдару ў салоне адной з машынаў аказалася заціснутая пасажырка. Супрацоўнікі МНС пры дапамозе адмысловага гідраўлічнага інструмента дэблакавалі жанчыну і перадалі яе медыкам. Пацярпелую тэрмінова шпіталізавалі. Спецыяльныя службы высвятляюць усе абставіны і прычыны ДТЗ. А ў сталіцы высвятляюцца абставіны дарожна-транспартавага здарэння з удзелам матацыкліста. Паводле папярэдняй інфармацыі, на скрыжаванні вуліцаў Ташкенскай і Крупскай 23-гадовы кіроўца матацыкла «Хонда» выконваў паварот налева на чырвоны сігнал святлафора. У выніку парушэння правілаў дарожнага руху адбылося сутыкненне з сустрэчным каршэрынгавым аўтамабілем «Джылі». Кіроўцу двухколавага транспартавага сродку тэрмінова даставілі ў шпіталь для медычнага абследавання. На месцы здарэння працавалі супрацоўнікі Дзяржаўтаінспекцыі. Стан пацярпелага удакладняецца. У Беларусі закрылі рэкордны дабрачынны збор на лячэнне дзіцяці. Усяго за 5 тыдняў неабыякавыя людзі і арганізацыі сабралі каласальную суму – 3,5 мільёны еўраў для 10-месячнага Александра Ярша са Слоніму. У хлопчыка выяўленае рэдкае генетычнае захворванне – дэфіцыт дэкрабаксілазы араматычных L-амінакіслотаў. Гэтыя грошы патрэбныя для набыцця найноўшага генетычнага прэпарату эладакаген экзопарвавек. Лячэнне хлопчык пройдзе ў Маскве, куды адправіцца ўжо бліжэйшым часам. Арганізатары паведамілі, што ўсе фінансавыя сродкі, якія застануцца на рахунку пасля тэрапіі, будуць скіраваныя на дапамогу іншым цяжка хворым дзецям. У Беларусі завялі крымінальную справу супраць грамадзяніна, які размясціў у інтэрнэце негатыўную публікацыю пра работніка гандлёвага аб'екту. Пра гэта ў эфіры прапагандысцкага тэлеканалу СТВ паведаміў дырэктар Нацыянальнага цэнтру абароны персанальных звестак Андрэй Гаеў. Паводле ведомства, фігурант зрабіў здымкі падчас канфлікту ў краме і апублікаваў іх у сацыяльных сетках. Гэта нібыта прывяло да маштабнага цкавання работніка крамы. Мужчыну пазналі блізкія, а хваля псіхалагічнага ціску закранула нават ягоных дзяцей-школьнікаў. Паколькі дзеянні з персанальнымі звесткамі, як сцвярджаецца, прычынілі грамадзяніну істотную маральную шкоду, аўтару публікацыі цяпер пагражае пакаранне ад штрафу да пазбаўлення волі. Мы ўжо паведамлялі пра трагедыю, якая адбылася 8 траўня ў гомельскім мікрараёне Шведская горка. Тады сабакі напалі на 11гадовую дзяўчынку. Пацярпелая школьніца застаецца ў шпіталі. Медыкі ацэньваюць ейны стан як практычна задавальняльны і рыхтуюць зняць швы. Аднак бацька дзяўчынкі паведаміў, што праз цяжкі псіхалагічны шок у дзіцяці з'явіліся праблемы з памяццю. Высветлілася, што прычына агрэсіі жывёлінаў была ў ахове суседняй тэрыторыі. Недалёка ад месца нападу размяшчаўся лагер бяздомнікаў, якія прыручылі сабакаў. Камунальныя службы ўжо зліквідавалі самаробныя збудаванні, а частку жывёлінаў адлавілі і змясцілі ў вальеры на каранцін. Спецыяльныя экіпажы працягваюць дзяжурыць у гэтым раёне і адлоўліваюць сабакаў. Сёння, 18 траўня, ў Беларусі завяршаецца грамадскае абмеркаванне новага законапраекту аб фермерскіх гаспадарках. Гэты дакумент павінен замяніць састарэлыя нормы 1991 года. Што адбываецца і чаго чакаць? Дзяржава плануе прыраўняць прыватных фермераў да калгасаў у пытаннях фінансавання. Гэта значыць, што прыватнікі змогуць атрымліваць бюджэтныя субсідыі і браць удзел у дзяржаўных закупах. На такі крок улады пайшлі пасля таго, як краіна сутыкнулася з дэфіцытам уласнай бульбы. Разам з тым, патрабаванні для фермераў робяцца больш жорсткімі. Закон уводзіць сур'ёзнае абмежаванне, калі даход ад сельскай гаспадаркі за 2 гады складзе менш за 50% ад агульнай выручкі, фермерскую гаспадарку прымусова ліквідуюць праз суд. Эксперты прагназуюць, што істотных змяненняў у сельскай гаспадарцы не адбудзецца, бо галоўная праблема – адсутнасць прыватнай уласнасці на зямлю у новым законе так і не развязаная. Падрабязнасці чытайце ў матэрыяле Арсена Рудэнкі на belsat.eu.
У Беларусі пачаліся вайсковыя вучэння для выкарыстання ядравай зброі. Манеўры ахопліваюць усю тэрыторыю краіны і праходзяць пад кіраўніцтвам начальніка генеральнага штабу Паўла Муравейкі. У вучэннях бяруць удзел падраздзялення ракетных войскаў і авіяцыі. Ва ўзаемадзеянні з расійскім бокам вайскоўцы адпрацоўваюць прыхаванае перамяшчэнне на значнай адлегласці і дастаўку спецыяльных боепрыпасаў у непадрыхтаваныя раёны для іх далейшага баявога выкарыстання. У міністэрстве абароны падкрэсліваюць, што гэта нібыта планавая захада ў межах так званай саюзнай дзяржавы і не стварае пагрозу для бяспекі ў рэгіёне. Аднак эксперты звязваюць чарговы віток актыўнасці з ростам агульнай геапалітычнай напружанасці. Александр Лукашенко на сустрэчы з губернатарам Свярдлоўскай вобласці заявіў, што Менск гатовы, цытата, «падставіць плячо Расіі ў нафтаперапрацоўцы». На фоне рэгулярных удараў ЗСУ па расійскіх заводах рэжым збіраецца чарговы раз дапамагаць агрэсару. Беларусам гэта шчодрасць пагражае чарговым унутраным дэфіцытам і рэзкім падаражэннем паліва. Падобна да таго, як сусветны рынак адрэагаваў на пачатак вайны ў Іране. Пры гэтым улады цалкам ігнаруюць рынкавыя механізмы. Для параўнання ў суседняй Польшы цэны рэагуюць на змены ў свеце. І там кошт дызеля ўжо адматалі з амаль 7,5 да 6 злотых і 81 гроша. У Беларусі ж на карысць уласных грамадзянаў цэнаў назад ніхто не адкручвае. Расійскія інтарэсы зноў аплацяць кішэняў беларусаў. На беларускай валютна-фондавай біржы завершыліся чарговыя гандляванні. Па іх выніках долар США зноў патаннеў. Гэтым разам на 0,62 копейкі. Яго курс склаў 2 рублі і 74 копейкі, што сталася мінімальным значэннем з 2023 года. Кітайскі юань таксама страціў пазіцыі. 10 адзінак патаннелі больш як на 3 копейкі і каштуюць 4 рублі 6 копеек. Супрацьлеглую дынаміку паказалі еўра і расійскі рубель. Еўрапейская валюта вырасла да 3 рублёў і 20 копеек, а сотня расійскіх рублёў дадала амаль 3/4 копейкі і ацэньваецца на 3 рублі і 82 копейкі. Міжнародная праваабарончая арганізацыя Amnesty International апублікавала штогадовую справаздачу за 2025 год. Згодна з дакументам, упершыню з 1994 года у Беларусі не зафіксавалі ніводнага новага смяротнага прысуду ці яго выканання. Аднак праваабаронцы падкрэсліваюць, што гэта не азначае поўнага прыпынення расстрэлаў. Праз увядзенне афіцыйным Менскам унутраных абмежаванняў інфармацыя пра пакараных застаецца цалкам закрытай і сакрэтнай. Паводле ацэнак экспертаў, на канец мінулага года як мінімум 1 чалавек у краіне заставаўся ў чаканні смяротнага выраку. На змену сённяшняму памаранчаваму ўзроўню небяспекі з пагрозу смерчу ў Беларусь прыходзіць жоўты. Заўтра, 19 траўня, цыклон адыдзе на поўнач, аднак тэрыторыя краіны акажацца падзеленую паміж 2 рознымі паветранымі масамі. Усходнія рэгіёны накрые хваля анамальнай спякоты. Удзень паветра там прагрэецца да 30 градусаў. У той жа час заходняя частка рэспублікі адчуе свежасць з Балтыкі, дзе тэмпература складзе каля 17 градусаў. Белгідрамет папярэджвае, у другой палове дня месцамі пройдуць кароткачасовыя дажджы, а на паўднёвым усходзе прагрымяць інтэнсіўныя навальніцы з парывістым ветрам. У сталіцы надвор'е будзе больш камфортным, без ападкаў і да 22 градусаў цяпла. На гэтым мы сёння ставім кропку. З вами быў Руслан Ігнатовіч. Беражыце сябе.